Гомель, напевно, завсёды был не просто пригожим городом, але и утульным для життя. Стагодя тому, вось по гэтых аллеях так само ходили гомельчане, разважали в своем житті и марили о будучине. Правда, об их марах мы уже николи не доведаемся. У 1873 году праз Гомель прокладены участки Любава-Роменской, а еще праз 15 годов Полесской чыгунок. С первотворением города у чыгуночный узел поскорился развитие промысловости и гандлю. Вялося добраупарадкаванне, пачалося будаўніцтва водаправода, на вуліцах з'явіліся газавыя ліхтары. Па перапісу 1897 года у Гомелі налічвалася каля 37 тысяч жыхароў. Ні аднаго газавага ліхтара да нашага часу, на жаль, не захавалася, затое засталіся некаторыя тагачасныя будынкі. Жаночае і прахіяльнае вучылішча, па тым часе немаленькая навучальная установа, цяпер тут другая сярэдняя школа. Яшчэ адзін будынак можна аднесці да прамысловай архітэктуры. Корпус запалкавай фабрыкі Маісея Вітценберга, пабудаваны напрыканцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў. Яшчэ адзін цікавы будынак знаходзіцца на мэблевай фабрыцы «Прагрэс». У крыху пераробленым выглядзе тут захавалася адна з 26 гомельскіх дарэвалюцыйных синагог. Сюды не толькі не прыводзіць турыстаў, аб гэтай пабудове не шмат ведаюць нават прафесійныя гісторыкі. За мінулае стагоддзе мы сапраўды шмат чаго страцілі, уключаючы прозвішчы людзей, якія ў свой час шмат зрабілі для развіцця Гомеля. Ну, по крайней мере, известны два почетных гражданина – Дробенцов и Федор Паскевич. А насчет остальных, возможно, конечно же, еще были. Но тут нужны научные изыскания. Званні ганаровага грамадзяніна і ганаровага спадчыннага грамадзяніна былі зацверджаны маніфестам Мікалая I у 1832 годзе і скасаваныя адным з першых дэкрэтаў маладой савецкай улады. Наўрад ці за 85 гадоў у Гомелі такое званне атрымалі толькі два чалавекі. Дарэчы, месца пахавання Савы Драбінцова і яго жонкі Пелагеі, таксама ганаровай грамадзянкі, можна ўбачыць і сёння. Экскурсіі па старажытных могілках у апошні час у свеце карыстаюцца ўсё больш значным попытам. У Гомеля, бадай, самыя старажытныя з тых, што захаваліся да нашага часу навабелецкія. Гэта не проста гісторыя, але і вялікі культурны пласт. Сямейныя могілкі і помнікі ў відзе зламанага дрэва над помнікамі людзей, якія памерлі ў маладым узросце, некалі ўсё рабілі ў строгай адпаведнасці з тагачаснымі традыцыямі. Это знак как бы несвоевременной смерти, дерево, которое не выросло, которое срублено. Ну, в данном случае мы не можем прочитать, кому именно этот памятник, но очевидно, что здесь тоже похоронен молодой человек, вот жизнь которого просто оборвалась. У свой час гэты цагляны дом знаходзіўся на ўскрайку Гомеля, але будавалі яго яўна на стагоддзі. Тут жылі нашы продкі, людзі, якія таксама любілі свой горад і думалі аб яго будучыні. Алег Сінцюроў, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.